Ой-ой-ой-ой-ой. Милота, ой, м'яка, утульна. Уявляю, як сподобається мой домик Рисі. Ой, і пригожий, і зручний. Ай-яй-яй. Одним словом, не дом, а мара. Архитектору Топу наивысшая похвала и аплодисменты! Ой, браво, Топа, браво! Блискучий проект! Добрый вечер. Добрый вечер, Топа. Вітаю, Рисечка. З ким гэта ты размаўляў? Так, думки услых. Спаць збіраешся? А мне не да сну, Топочка. Ведаеш, што я вырашыла? Что? Стану настаўніцай. Бо ў класе настаўніца заўсёды ў цэнтры ўвагі. Вучні ловяць кожнае яе слова. А колькі кветак, цёплых слоў на дзень настаўніка. Гэта самая цудоўная прафесія ў свеце. А я так не лічу. Что настаўнік? Вучні адвучыліся, пайшлі са школы і забыліся пра свайго настаўніка. Зусім іншая справа. Архітэктар. Архітэктар? Што ж цікавага ў гэтай прафесіі? О, архітэктар! Гэта моц! Будынак, які прыдумаў архітэктар, будзе стаяць стагоддзі. Ды што там стагоддзі? Нават праз тысячагоддзі археолагі адкапаюць рэшткі сцен таго будынка і будуць паказваць на выставах, каб нашчадкі захапляліся і славілі таленавітага архітэктара. Вау! Як далёка ты зазірнуў? Марыш увайсці ў гісторыю? Не толькі мару, але і раблю для славы першыя крокі. Зірней, якую утульную хатку я спраектаваў для цябе. З падушак? Ага, каб мякка было спаць. Заходь, не саромейся. Што ты, Топачка, я ж туды не ўлезу. Ой, Рызочка, ну давай, смялей, смялей. Не-не-не, гэты домик вельмі маленькі. Домик роскошный, уваходь смялей. Я табе дапамагу. Ой, Да. пачакай, ай-яй-яй, ай-ай-ай. Што ты зрабіў, Топа? Я? Зрабіў? О! Гэта ты разбурыла такі прыгожы домик. Будаваў, а ты нават увайсці акуратна не змагла. Я адразу табе сказала, што не ўціснуся ў твой домик. Ой, а яшчэ кажуць, каціны ў любую шчыліну пролезуць. Пролезуць, але не паміж падушкамі, якія ніяк не замацаваны. Я ледзь дакранулася да твайго домика, як ён адразу разбурыўся. Асцярожней трэба было. Бокам. Эх, такі бліскучы праект знішчыла. Ведаеш, Топа, твой падушачны домик нагадаў мне саламяны домик парасяці Ніф-Ніфа. Воўк падзьмуў на яго саламяны домик і разляцеўся. Ага, параўнала. Мой дом быў не хісткі. Проста нехта нязграбна туды зайшоў. Зграбна, у твой дом толькі муха магла трапіць. На жаль, не дапрацаваў ты, Топа. Я не дапрацаваў? Калі ты не ведаеш, мае архітэктурныя праекты разыходзяцца як гарачыя піражкі. Няўжо? Я і бусліку футурыстычнае гняздо спраектаваў.
І дзядулі сучасную палатку для падарожжа ў рыбалкі зрабіў. Упэўнены, яны будуць больш удзячнымі, чым ты, рысачка. Пачакай. Ці не з парасона ты зрабіў бусліку новае гняздзечка? Менавіта з яго. Бліскучая ідэя, праўда? Пачакай, а адкуль ты ведаеш? Ага, буслік табе пахваліўся. А як жа, пахваліўся. Я сустрэла бусліка з перавязанай галавой і крыльцам. Ой-ой-ой, дзе ж ён так пабіўся, небарака? Зваліўся разам з тваім так званым гняздом. Гэта ж трэба было дадумацца, павесіць на вешалку разгорнуты парасон у калідоры. Канструктар. Ну, просто бусліку, відаць, праблемы з раўнавагай. Не ўмее роўна сядзець у гняздзечку. Як табе не сорамна, Топа? З-за тваіх фантастычных прыстасаванняў буслік пабіўся, а ты яго яшчэ абвінавачваеш у адсутнасці раўнавагі? Я прыдумаў сучаснае, мабільнае і утульнае гняздо. І калі буслік не змог у ім уседзець, гэта яго праблема. Трэба больш фізкультурай займацца. Ой, Што? што гэта чуеш? О, чую. Землятрус ці віхор уварваўся праз акно і паваліў у пакоі дзядулі Дабрадзея усю мэблю. Топа, давай паглядзім, што там здарылася. Давай. Ой, добрый вечер. Ну и справы. Прывітанне, Маша. Што там загрукатала? Ой, зашла я ў пакоі Дабрадзея, каб кніжку пакласці, што прачытала. Святло не запальвала, бо да вас спяшалася. І раптам бух-бабах. Ну, бух-бабах мы чулі. І што гэта было? Уявіце сабе, крэпасць з кніжак. Я ў цемры не заўважыла і наляцела на іх. А яны як пасыпаліся, як загрукаталі. Неверагодна. Навошта дзядуля з кніжак крэпасць зрабіў? То не крэпасць была, палатка. Чаму все такія нязграбныя? Нічога не разумею. Якая палатка? А я здагадалася, у чым тут справа. Рмаў, ты, Маша, выпадкова разбурыла палатку, якую Топа спраектаваў для дзядулі. Ой, Топачка, прабач, калі ласка. Я ж не ведала. Ой, нешчаслівы сёння дзень. Я, Маша, таксама разбурыла Топаў домік з падушак. А ўсё з-за таго, што яго будынкі хісткія і слабыя. Ну. Пачынаючага архітэктара пакрыўдзіць можа кожны. Ой, каб спраектаваць будынак Топа, патрэбны веды, бо ж спачатку трэба зрабіць чарцёж. А пасля правільна выбраць будаўнічыя матэрыялы, з якіх будынак не разваліцца, калі ты да яго дакранешся. Бач ты, колькі ўсяго. А яшчэ абавязкова папрацаваць над дызайнам. Каб будынак быў прыгожым і гарманічна ўпісаўся ў наваколле. Так, прафесія архітэктара – гэта навука і мастацтва. І каб стаць прафесіяналам у гэтай справе, неабходна шмат гадоў вучыцца ва ўніверсітэце. О-хо-хо-хо-хо. А мне здавалася, што ўсё проста. Прыдумаў, зрабіў. Як бачыш, не. І каб больш буслік не падаў з гняздзечка, а кніжкі дзядулі не псаваліся, лепш малюй свае праекты на паперы. Добра. А пасля я вывучуся і перанясу свае распрацоўкі з паперай у жыццё. Дамовіліся. А зараз давайце адпачываць і глядзець мульцікі. Давайте. А зараз, сябры, чысцім зубкі, мыем тварыкі і сустракаем прыгожыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам падарожжаў у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за
сонний тінь, отползає в кут далекий. Збігли зайки всі в ліси, змовкли птушок голоси, і бусли в гнездо сховали своє довгие носи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.